У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам тваім. Гэтую святую Імшу спраўую за памерлую Ядвігу па смерці, просячы для яе радасці і жыцця вечнага ў Валадарстве Нябесным, перапросім за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся, Пане, змілуйся, Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся, Хрысце, змілуйся, Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся, Пане, змілуйся, Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Слава на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй, Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны Езу Хрысце, Езу Хрысце, Езу Хрысце. Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты Найвышэйшы Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Амэн. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молімся. Усемагутны Божа, учыні, каб пад Тваім кіраўніцтвам жыццё на зямлі развівалася ў супакоі, а Касцёл Твой няхай без перашкодаў Табе служыць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі «Мудрасці Сіраха». Калі прасейваць праз сіта, застаюцца высеўкі. Так і недахопы чалавека выяўляюцца, калі ён разважае. Начынне ганчара выпрабоўваюць у печы, а чалавека выпрабоўваюць у размове з ім. Па пладах дрэва пазнаюць, як яго даглядалі, так і па словах выяўляецца задума чалавечага сэрца. Не хвалі чалавека перад размовай, бо такім чынам выпрабоўваюцца людзі. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Добра дзякаваць Табе, Пане. Добра дзякаваць Табе, Пане. Добра дзякаваць Пану і праслаўляць імя Тваё, Найвышэйшы. Раніцою абвяшчаць Тваю міласэрнасць і вернасць Тваю ўначы. Добра дзякаваць Табе, Пане. Справядлівы заквітнее, як пальма, вырасце быццам кедр на Ліване, пасаджаныя ў доме Пана, яны заквітнеюць на дзядзінцах нашага Бога. Добра дзякаваць Табе, Пане. Нават у старасці яны будуць пладавітыя, сакавітыя і свежыя, каб абвяшчаць, што справядлівы Пан, святыня мая, і няма ў ім няпраўды. Добра дзякаваць Табе, Пане. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Браты, калі тое, што тленнае, апранецца ў нятленнасць, а тое, што смяротнае, апранецца ў бессмяротнасць, тады споўніцца напісанае слова. Перамога паглынула смерць. Смерць, дзе твая перамога? Смерць, дзе тваё джала? Джала смерці — гэта грэх, а сіла граху — гэта закон. Богу ж падзяка, бо Ён даў нам перамогу праз нашага Пана Езуса Хрыста. Таму, мае умілаваныя браты, будзьце моцнымі, непахіснымі, заўсёды будучы цалкам адданымі справе Пана і ведаючы, што недарэмная праца ваша ў Пана. Гэта Слова Божае. Дзякуем Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Зяйце, нібы светачы ў свеце, трымаючы слова жыцця. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час Езус расказаў сваім вучням такую прыпавесць: «Хіба можа сляпы вадзіць сляпога? Ці ж не зваляцца абодва ў яму? Вучань не большы за настаўніка, але кожны добра падрыхтаваны стане такім, як яго настаўнік. Чаму ты бачыш шчэпку ў воку брату свайго, а бярвіна ў уласным воку не заўважаеш? Як ты можаш казаць брату твайму: „Дай, браце, я выцягну шчэпку з вока твайго“, калі сам не бачыш бервяна ў сваім воку? Крывадушнік. Выцягні спачатку бервяно са свайго вока, і тады ўбачыш, як выцягнуць шчэпку з вока свайго брата. Няма добрага дрэва, якое бы прыносіла дрэнны плод, ці дрэннага дрэва, якое бы прыносіла добры плод. Бо кожнае дрэва пазнаецца па ягоным плодзе. Не збіраюць з церня смаковы, а з куста ажыны не збіраюць вінаграду. Добры чалавек выносіць з добрага скарбцу сэрца дабро, а дрэнны чалавек з благога сэрца выносіць зло. Бо пра тое, чым напоўненае сэрца, гавораць вусны ягоныя». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Браты і сёстры, сёння хачу трошкі ў другі спосаб пахіліцца над нашымі чытаннямі і Словам Божым, які нам Касцёл сёння падрыхтаваў. У першым чытанні пачулі мы пра тры рэчы: пра сіта, печку і дрэва. Кніга мудрасці Сыраха гаворыць нам, чым ёсць сіта. Кожны строитель ведае, што сітам прасейваем добры пясок, астаецца дрэнныя камушки, которые нам будут перашкаджаць для сцяжкі. Мы іх удаляем або для кладкі, то на гэтым не положим роўна кирпича або пустака. Дык вось, Езус Хрыстос прыводзіць такі прыклад, каб мы таксама прасейвалі, каб кожны з нас у руках трымаў такі друшляк, можна сказаць. Ведаем, што бярем друшляк, адцэжваем макароны, яны астаюцца, а ўсё, што дрэннае, усё всплывае у каналізацыю. Ну, бо гэта нам не патрэбна, не будзем ж есці вады, піць з макарон, якія мы отварылі, будзем кушать, спажываць толькі макароны або рыж. Дык вось і ёсць гэтым. Што да нас гэта тычыць? Што мы таксама ў нашым жыцці духовым павінны прасейваць наше жыццё. В які спосаб? У сучасным свеце ёсць у медыях, напрыклад, у інтэрнэце шмат чаго можна ўбачыць. Каб мы умелі прасеяць і заўважыць тое, што з'яўляецца Божым, тое, што патрэбнае кожнаму з нас для выканання нашых справаў. Каб мы умелі прасейваць інфармацыю, якая там ёсць. Там ёсць шмат добрых артыкулаў, але таксама шмат і дрэнных артыкулаў. Што я буду чытаць? Чым я буду напаўняць гэтае сэрца, пра якое сёння гаворыцца і ў першым чытанні, і таксама ў Евангеліі, таксама і ў другім чытанні? Чым я буду напаўняць? Это ад мяне залежыць, што я буду прасейваць, у які спосаб я буду трымаць гэты друшляк. Бо если мы яго перавернем другой стараною, выпуклай, і будзем друшляшыць альбо праліваць макароны, або рэшта, ведаем, што ён рассыпаецца разам з вадой гэтай, і нічога з гэтага не будзе. Добры інструмент друшляк, але гэта ад нас залежыць, у які спосаб мы яго будзем ужываць, ці хочам, скажем, высадзіць тое, што добрае, ці аднак нам усё ў жыцці не пасуе. Прыгожы вобраз, які нам сёння тут дае кніга мудрасці Сіраха. Але таксама прасейваць інфармацыю пра другого чалавека. Хтосьці альбо з кімсьці маем сустрэцца, і прыходзіць, напрыклад, сяброўка альбо сябры і пачынаюць крытыкаваць таго, з кім маем сустрэцца. Ну, гэта не абавязкова, што так. Ты маеш свой розум. Пан Бог даў табе розум, каб ты сам думаў і умеў зразумець гэтага чалавека не такім, якім ён ёсць, можа. Другі пункт — гэта печка. Што ў печцы ёсць, дзеці? Огонь, не? Печка без огня, она ни на что не придатная. Толькі назва будзе гэтай печкі, она не будзе выслугоўваць. А огонь патрэбны, каб не толькі прыгатаваць пасілак, але таксама каб пераплавіць штосьці. Руду пераплаўляем, каб атрымаць метал, жалеза. Пераплаўляем золото, каб яго ачысціць, бо таксама огонь ачышчае. Так вось, мы таксама маем пераплаўляць усю інфармацыю, якая да нас далявая. Калі датронемся да агню, то будзе што? Ну, рана. Ведаем, што агонь, ён пячэ. Гэтая рана, яна вельмі доўга гоіцца, зажывае, вельмі доўга зажывае. Але таксама і Бог хоча нас паддаць такой пробе агна і паддае, каб мы увашлі ў гэтую печку нашага жыцця, каб мы хацелі перамяніць наше жыццё. Навошта? А ўсё гэта будзе звязана з тым, што ў нас у трэцім пункце сённяшняга жыцця, гэта дрэва. Написано, што добрае дрэва пазнаем, альбо дрэва пазнаем па яго пладах. Вось і так. Калі дрэннае дрэва, будзе даваць дрэнныя плады. Калі добрае дрэва, будзе даваць добрыя плады. Дык вось, ведаем, што калі бы мы ўзялі смакоўніцу і захацелі пасадзіць у нас у Беларусі, каб яна расла, яна бы нават, можа, прыжылася, не гледзячы на клімат. Яна бы нават дала плады, не гледзячы на клімат. Але смакоўніца з'яўляецца адным з невелю дрэваў, якая не дае кветкі ў такі сам спосаб, як гэта ёсць, напрыклад, калі вішні цвітуць, калі яблыні, калі слівы, потом завязваецца, потом калі паўстае давера плод. Ось так, смакоўніцы няма чагось такого. Смакоўніцы адразу вырастаюць плады без кветак. Але гэтыя кветкі ёсць. Дзе? Унутры гэтага плода. І каб гэты плод даспеў і смакаваў, да гэтага патрэбна маленькая пчолка, оса такая так званая, якая ў тых кліматах ёсць. Эта маленькая пчелка праз такую маленькую дырочку заходзіць вовнутрь плода і апыляе гэтую кветку. Калі гэтага не здарыцца, гэты плод адразу опадае. І не смакуе, ні для чого не патрэбны. Дык вось, Пан Бог хоча, каб мы таксама ў нашае сэрца запусцілі гэтую ласку Божую, каб яна у нас апыліла тое, што добрае. Тое, што ўжо было паддадзена агню, тое, што мы прасеялі, напрыклад, прасеялі, здабылі крошкі золата, потом мы яго пераплавілі ў печцы, а сёння мы маем мала таго, што яго мець, трэба яшчэ з яго штосьці вымайстраваць, каб яно мела якуюсь ценнасць альбо драгоценнасць. Альбо каб блішчала, мы яго павінны падаваць. Вось гэтым і ёсць. Бог часамі хоча адпаліраваць таксама нашае жыццё, каб мы прыносілі навошта добрыя плады. Бо сама руда железная, она в песку, в земле, она ничего не варта, амаль, что мы з ёй зробім? Але калі мы яе пераплавім і выведзем у швеллер які-небудзь, ну да, швеллер гэта будзе ўжо каштаваць кілесьці грошай. Альбо рэйсу якуюсь, таксама па ёй будзе ўжо ездзіць цягнік. Вось, калі ласка, для гэтага ёсць патрэба. Чым дерево, бяручы такое, якое расце, добрыя плады прыносіць. Калі мы яго перасадзім, ці ну адразу выдасць плод? Ну не, нават можа ў гэтым годзе не выдасць, можа, нават за два не выдасць, але прыйдзе момант, што дасць плод. Мы адразу чакаем, што штосьці зрабілі і штосьці прынесе якісьці добры кансеквентны урожай. Не, такого няма ў нашым жыцці. Таксама ў жыцці духоўным. Мудрасць Сіраха не надарэмна падае такі прыклад, які вельмі моцна тычыцца Евангелія, якую мы сёння прачыталі. Каб мы так лёгка не паддаваліся. Бо часамі гэты плод можа з'явіцца 20 гадоў пазней. І ён будзе смакаваць. Кожны агароднік ведае, што калі купляе дзерава і калі яго перасаджвае, ёсць вялікая рызыка, што оно можа не прыняцца. Што оно можа не прынесці такога самага плоду, смаку, як ёсць. Як мы пробовали дзесь там купляючы гэтае дрэва. Але гэта залежыць ад кожнага з нас, у які спосаб мы будзем падліваць гэтае дзерава. Другое чытанне кнігі святого Павла, паслання, гаворыць пра тое, што ёсць найважнейшае. Павел у сваіх 13 пасланнях, якія напісаў, нічога не гаворыць, кроме аднаго. Вельмі важную карыгму аб'яўляе. Карыгма это аб'яўляе, гаворыць пра тое, што кім з'яўляецца Ісус Христос. Павел зазвычай распачынае свае пасланне і піша: «Я, Павел, слуга з волі Пана нашага Ісуса Христа, Пана нашага Ісуса Христа, якога вы укрыжавалі, забілі, пахавалі, але на трэці дзень Ён уваскрос». Для чаго? Для мяне, каб я мог абвяшчаць Божае Слово. Для мяне. І святы Павел у гэтых 13 пасланнях будзе гаварыць, што ён уваскрос не толькі для, але для кожнага чалавека. Для цябе, для цябе, для цябе, для цябе. Не для ўсіх разам. Для кожнага асобна. Гэта вялікая радасць, якую Павел абвяшчае ў пасланнях, гаворачы, навошта прыйшоў Ісус Христос. Там тэалогія на гэтым хто будзе развівацца святого Павла, якую мы будзем чытаць. Але найважнейшы сэнс, і тут сёння ён гаворыць: калі тое, што тленнае, апранаецца ў нетленнае, а тое, што смяротнае, апранаецца ў бессмяротнасць, тады спаўняецца напісанае слова: «Перамога паглынула смерць. Смерць, дзе твая перамога? Смерць, дзе тваё джала?» Што святы Павел піша? Вялікую радасць. Мы сёння можам пайсці за тэхналогіяй новай, якая развіваецца, напрыклад, iPhone 16e. Паўстае такі прыгожы тэлефон. І мы радасць вялікая, але гэтая радасць мінае, калі паўстае iPhone 17. Уже няма радасці, уже ўсё. Я уже не маю найноўшай бандурнікі, якой мог бы пахвастацца, якой мог бы паказацца сябрам, бо хтосьці з сяброў уже прынёс 17-кую iPhone, і уже ўсё, і мы уже смутку няма. Павел гаворыць, што тое, што я прапаную, не траціць смака і якасці. Яно заўжды будзе як рэч, которая мне патрэбна і толькі што была выдадзена. Это і ёсць, пра якое гаворыць, жыццё вечнае. Тое, што не мінае, не рдзавее, але трывае вечна. І мы да гэтага пакліканыя. Бо потом будзе гаварыць, што гэта перамагае смерць. Мы жывем для жыцця вечнага. І гэта наша вялікая радасць. І уже прыходзім да Евангелій. Яшчэ, можа, кроме Евангелій, трэба варта зацець туды псальм, прыгожы псальм, які мы сёння заспявалі. Ёсць тут така две рэчы інтарэсуюцца, над якімі я хочу затрымацца. Ёсць раніца і ноч, ёсць малады і стары. Калі ласка. Што гэта гаворыць? Што неважна, калі, ці ты малады, ці ты стары, ты будзеш прыносіць сакавіты, свежы плод, урожай, свежы урожай. Неважно, Ці гэта раніцай, ці гэта ўначы, Божая міласэрнасць і так у табе будзе трываць. Неважна, які спосаб я павінен, але я павінен заўжды. Ці малады, ці стары, каб гэты плод быў, браць сіто ў свае рукі. Ці малады, ці стары, прапальваць сваё жыццё, выпальваць тое, што дрэннае, оставлять тое, што добрае. Неважна, ці я малады, ці я стары, ці гэта ўвечары, ці ўначы, я павінен шукаць, каб прынесці добры урожай, добры урожай. Бо не можа дрэннае дрэва выдаць дрэннага уражаю. І мы маем сёння трэцяе сказанне, якое Езус Хрыстос гаворыць на гары, альбо дакладна на раўніне. Памятаеце, 2 тыдні таму назад Езус Хрыстос зышоў з гары. І што абяшчаў? Благаслаўленне Божае. Езус Хрыстос тыдзень таму назад гаварылі, што гаварыў таксама на гэтай самай гарэ, на гэтай самай раўніне казання пра прабачэнне. Прабачайце не зуб за зуб, не вока за вока, але ўмейце прабачыць. І сёння мы маем на гэтай самай гары, на гэтым самым месцы, на гэтай самай раўніне. Уже не шмат там людзей асталося. Уже некаторыя пашлі, уже не вытрымалі. Гаворыць пра тое, што мы сёння прачыталі, ці зараз будзем разбірацца за хвілінку. Але да чаго это гавару? Это таксама, як мы падобныя. Мы ўжо, можа, трэці раз сёння прыходзім на гэтую раўніну да Езуса Хрыста. Цяжка, сапраўды цяжка. Часамі цяжка вытрымаць, цяжка забрацца, каб пайсці на святую імшу. Але прывыкае, Езус Хрыстос хоча нас навучыць чагосьці большага. Даць нам надзею на незвычайнае жыццё. І першы прыклад, які ён гаворыць, ці можа сляпы чалавек весці сляпога? Кожны з нас ведае, што не можа. І гэта сапраўды так. Але ў сучасным свеце мы вельмі часта вучымся тое, што сляпое. Мы ідзем за сляпымі настаўнікамі, не тыя, што ў школе вучаць, прабачце, ласка, але настаўнікамі жыцця. Мы часта чагосьці не ведаем, а хацелі бы другога навучыць. Ёсць такі тып людзей, который, неважна, якая тэма, неважна. Ён усё ведае, усё знае, мимо таго, што мыліцца, але трэба что-то сказаць. Трэба паказаць, што я тут ёсць. Это ёсць так званы сляпы настаўнік, які бы хацеў штосьці даказаць, але не ведае, у які спосаб захачыцца. Але трэба заіснаваць, а каб заіснаваць, трэба трошкі пад сябе пад'язочыць. Часамі, як да мяне хтосьці прыходзіць і ў мяне штосьці пытае, я говорю: «Не знаю». Дзе хто ксёндз не знае? Я говорю: «Так не знаю, я ўсяго вучуся». Говорю: «Дачытаю, расскажу вам». А мог бы сказать: «Не, я знаю», и придумать что-нибудь. И научать не так, как повинно быть. Это есть слепые настаўнікі, якія ведуць, слепые люди. В интернете есть шмат слепоты такой, которая дзесьці людей, которые ходили у касцёл, асабліва моладзь, яна дзесьці там штосьці паслухала, і всё. И уже другие там как понятия религии, другие понятия касцёла, ксяндза, и мы хотели все направлять, все рабіць. Маеце бэльку, браўно ў сваім боку. Хтосьці ім всадзіў, і цяжка іх вывесці. Чаму? Бо гэтым самым напаўняюць сваё сэрца. А калі я чытаю артыкулы якісь там проці веры, проці хрысціянства, проці маральнасці, проці сям'і, проці сапраўднай любові, нават калі я це чытаю, але гэта адкладаецца ў сэрца. А чым з большай ахвотай я гэта чытаю, тым больш гэта пражываецца. І потом будзе, што ў сэрцы тваім, тое, што і на вуснах тваіх. А мы потом удивляемся, чаму я так сказала, чаму я так сказала. Таму, што дзесьці пашлі за сляпотаю сучаснага свету. Дзесьці памыліліся. І гэта ёсць, ці можа сляпы весці сляпога? Можа, але абыдвое будуць у великую яму. І шмат маладых людзей упала ў глыбокую яму. Яшчэ можа не, бо яшчэ радуецца, але прыйдзе момант, што дойдуць да канца, і будзе абрыв. Не хачу я быць у іхняй скуры, які будуць ляцець в эту яму і пропасть. Памыліліся ў сваім жыцці дзесьці, шукаючы чагосьці другога паняцця Пана Бога. Простого, простейшего, што хацелі бы ўсё скрытыкаваць. Гэта мы быццам падобныя, пра што сёння і гаворыць Ісус Хрыстос, пра гэтае бервяно і фрэска. Што такое бервяно? Написано, есть такі прыгожы малюнак показаны, чарна-белы, што стаіць чалавек і мае такое бервяно, доўгае-доўгае, может, метраў 100, з вуха торчыць. І стаіць перад ім пакорны чалавек, якога ён павучае сваёй. галоў, бо ты пераложыў пернасць у сцяну. Вось так стаіць. Что такое означает быть великой переменой? Чи я могу хоть образик вот так разглядеть ни в каком случае? Что я могу бачыць? Ничего не бачу. Это есть перемена. Я бачу толькі тое, што я магу только убачыць нероўнасць якуюсь, можа, мне колер трохі не спадабаецца, магу ж пах пачуць, гэтай бумагі і так далей. Больше я нічога не убачу. Што трэба, каб убачыць прыгажосць гэтага абразка? Аднесці яго далёка. Калі ёсць вялікі прадмет, што нам трэба яго? Ці мы яго зблізка ўбачым падзею? Не, нам трэба адысці далёка. Каб мы не бачылі гэтыя розныя нероўнасці, яны там заўжды будуць і ёсць. Але каб бачылі агонь. Дык вось, гаворыць Езус Хрыстос пра бервяно, дастаць бервяно, адысці і паглядзець на свой вобраз жыцця. А некаторыя глядзяць прызму бервяна. Тое, што ў мяне, то такое я убачу гэту шчэпку, бервяно складаецца за шчэпак. Я убачу себе гэтую шчэпку і думаю, гэта шчэпка есть у брата моего. Он тут. Ну, имею эту шчэпачку брать. А бервяно не буду брать. Это и есть увага вялікая, на якую Езус Хрыстос звяртае. Каб мы умелі адысці ад нашага жыцця, ад нашага я і паглядзець трохі іначай, паглядзець таксама крытычна на сваё жыццё. У гэтага будзе вялікі пост. Кожны вялікі пост, які можа нам дапамагчы, але гэта залежыць не ад мяне. Ці лёгка бервяно гэта з вока выцягнуць? Не, можа, там всё расло корнями. Вельмі глыбока. Можа, нават уже і лісце пусціла. Я не ведаю. Можа быць і такое. Чаго я навучаю, тое мне ўжо і ёсць. Ісус, што у сэрцы тваім, то і на вуснах. Ну, і апошнія рэчы, яшчэ раз вяртаемся да. Прабачце, ласка, што я так доўга. Але калі яшчэ вас столькі скажу. Потом рэкалекцыі, потом я выязджаю, мне не будет гаварыць цяпер трохі. Да. Што гаворыць пра гэтую навуку святыя? Гаворыць тое, што найлепшым, каб не быць сляпым, каб мець добрае верно, то найлепей трэба знайсці праўду. А гэтую праўду добрага настаўніка можам знайсці толькі і выключна у Евангеліі. У Евангеліі. Я могу стаять перад вами тут і гаварыць розныя рэчы, не звязаныя з Евангеліем. Вы маглі бы падзіўляць, ахаць, охаць і, можа, что-то ў сваё жыццё прыдумаць. Але гэта была бы неправда. Калі б гэта Слово Божие, якое я сёння гавару, не было апартае, не абапіралася бы на Божым Слове. Вас бы гэта таксама, можа, і не інтарэсавала. Вы сказалі, такія рэчы мы бачым в інтэрнэце альбо у другіх нашых размовах. І ёсць тут така дрэва, якое прыносіць, дрэва пазнае па пладах. Затым, браты і сёстры, просім, каб вы ў нашым жыцці, па-першае, умелі па-правільнаму трымаць друшляк у сваіх руках. Каб тое, што добрае, з тога маглі скарыстаць, czyli зрабіць добры абед і даць ім пасіліцца. Па-другое, калі мы ўжо маем на гэтым друшляку штосьці, то трэба гэта было паставіць, можа, яшчэ раз на агонь, каб падагрэць, альбо, можа, што-то яшчэ у печы, каб з гэтага добра умелі выпаліць і тое, што дрэннае, выкінуць, а тое, што добрае, гэта спажыць. І па-трэцяе, калі гэта добрае, то каб мы умелі гэтым добрым дзяліцца, каб мы умелі бачыць адзін у адным толькі добрыя рэчы. І святы Аўгустын альбо святы Павел гаворыць так у лісце да Тытуса: «Для чыстых людзей на ўсё, што глядзяць, усё чыстае, альбо ўсе чыстыя. Для брудных людзей на ўсіх, каго глядзяць, усё бруднае». Та які я маю позірк? Чи я бачу больш у бліжнім добра чи зла? Бо калі зла, то я павінен застанавіцца. Які ёсць мой позірк, ці ён чысты, ці брудны? Амен. Веру ў аднаго Бога, Айца Усемагутнага. І адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога. стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцыі Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Пан Бог з'яўляецца валадаром неба і зямлі. З даверам узнясём да Яго нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы Касцёл, каб усе людзі, каб усіх людзей ён, к усім людзям нёс ён надзею вечнага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, За Пане. пастараў Касцёла, каб яны ўмелі з развагаю і любоўю абараняць сваіх вернікаў ад спакусаў злога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За хрысціянскія сужэнствы, каб у цяжкія хвіліны сумеснага жыцця яны шукалі дапамогі ў Хрыста, які благаславіў іх саюз. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За памерлых у асаблівы спосаб нашых родных, таксама за Ядвігу, маленькую па смерці, каб яна атрымала ад Бога вечную радасць. Цябе просім. Выслухай нас, За Пане. нашу эўхарыстычную супольнасць, каб мы сведчылі сваім жыццём аб Божай любові і дабрыні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты так палюбіў свет, што спаслаў нам свайго адзінароднага Сына дзеля нашага збаўлення. Выслухай пакорныя просьбы Твайго народа і шчодра адары ўсіх нас Тваімі ласкамі праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Браці мае, свабоду і збаўленне ад Бога. Браці мае, свабоду і збаўленне ад Бога. Для цябе адкрываю сэрца я. Для цябе адкрываю сэрца я. Мой Пан, моцы мая я, свабода і збаўленне ад Бога. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Міласэрны Ойча, ад Цябе паходзяць дары, якія мы Табе прыносім. Прымі яны сведчанне нашай сумленнай адданасці і ўчыні, каб ахвяра, якую мы складаем, дзякуючы Тваёй дабрыні, дапамагла нам дасягнуць жыцця вечнага праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавечества новым жыццём, сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да нябес, да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба, таму разам з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, святы, святы. Гасанна на вышынях. Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна, Гасанна, Гасанна на вышынях. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паспелі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Ядвігу і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас. Збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё ўладарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Які бярэ грахі свету, змілуйся, змілуйся, змілуйся над намі. Баранак Божы, які бярэ грахі свету, змілуйся, змілуйся, змілуйся над намі. Баранак Божы, які бярэ грахі свету, адары нас супакоем нас адары. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цябе. Любові страху няма, яна перамагае страх. Любові страху няма, яна перамагае страх. Любові страху няма, яна перамагае страх. Гэта так. Любові страху няма, яна перамагае страх. Любові страху няма, яна перамагае страх. Любові страху няма, яна перамагае страх. Гэта так. Я іду мой, Госпаду служыць. Амэн. Я іду мой, Госпада хваліць. Амэн. Я іду мой, Госпада любіць. Амэн. Я іду мой, Госпада служыць. Амэн. Я іду мой, Госпаду служыць. Амэн. Я іду мой, Госпада хваліць. Амэн. Я іду мой, Госпада любіць. Амэн. Я іду мой, Госпаду служыць. Амэн. Я іду мой, Госпаду служыць. Амэн. Я іду мой, Госпада хваліць. Амэн. Я іду мой, Госпада любіць. Амэн. Я іду мой, Госпаду служыць. Амэн. Молімся. Узмоцненыя збаўленымі дарамі Эўхарыстыі, просім Цябе, Пане, учыні, каб гэты сакрамант, якім Ты ўмацаваў нас у зямным жыцці, забяспечыў нам удзел у жыцці вечным. Праз Хрыста, Пана нашага. Аб'явы душпастырскія. Пасля святой Імшы можна будзе, адміністранты будуць раздаваць пры выхадзе з касцёла абразікі з благаслаўлёным Браніславам Маркевічам з нагоды 20-годдзя беатыфікацыі аснавальніка. Тут малітва аб аздараўленні за прычынай святога Арханёла Міхала, благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча, а таксама кананізацыі. 4 сакавіка ва ўторак успамін святога Казіміра Мучаніка. 7 сакавіка ў пятніцу успамін святой Перпетуі і Феліцыты. мучаніцы. У нашай парафіі трываюць калядныя адведзіны. Запісвацца можна ў закрыстыі. Прыпамінаю аб біблійным конкурсе, таксама запісы трываюць да 6 сакавіка. На гэтым тыдні распачынаецца Вялікі пост. 5 сакавіка серада папяльцовая. У гэты дзень благаславім попел, якім будзе пасыпленыя на знак перамогі нашага перамены нашага жыцця і паводзін. У гэты дзень абавязуе пост сціслы і ўстрымання ад мясных страваў. Святыя імшы адбудуцца тройчы: у 8, у 15 і ў 19. Кожную пятніцу Вялікага посту сардэчна запрашаем пасля святой імшы на крыжовы шлях, які правядуць суполкі нашай парафіі 8 сакавіка ружы ружанцовыя, 15 маці ў малітве, 22 дзеці, 29 суполка, якая моліцца за душы ў чыстую церпячыя, 5 красавіка суполка абароны жыцця, 12 моладзь і 19 мужчыны. Рэкалекцыі у Вялікім посце уже адбудуцца на гэтым тыдні з 7 па 9 сакавіка. 7 у пятніцу у 15:00 і ў 19:00. Пасля святой імшы ў 19:00 крыжовы шлях, 8 ў суботу у 15:00 і ў 19:00. Пасля святой імшы малітва праслаўлення. 9 у нядзелю, так як кожную святую нядзелю, святыя практыкаванні правядзе ксёндз Аляксандр Жарнасек, мар'янін. Ахвяры, собранные у пятніцу і ў суботу, прадназначаныя для айца рэкалекцыяністы, як нашая падзяка. Кожную нядзелю пасля святой імшы у 10:30 спяваем песні жальбы. Сёння пасля святой імшы ў 12 гадзін адбудзецца карнавал для дзяцей і моладзі ў доме катэхетычным. Усім дзякуем, хто прынёс бутэрброды і прысмакі салодкія для удзельнікаў. Кожны дзень у нашай капліцы трывае адарацыя палавеццаў на свяцейшым сакраманце. Дзякуем за ахвяраванні на будову, за супольную індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічны, за прыбіранне капліцы, катэхетычнай залы і тым, хто дзяжурыў. З рацыі, што на гэтым тыдні выпадае 8 сакавіка, прыміце найлепшыя пажаданні, нашы дарагія жанчыны, усіх вас цалуем, абнімаем і абнімаем. Няхай вас Бог благаслаўляе і дае вам сілы на кожны дзень. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілей, хто чакае на радзіну дзяцей, за тых, хто прымае па калядзе, за дабрадзеяў ахвярадаўцаў, аб новых дабрадзеях і за нас кожнага, даручаючы апецы Маці Божай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша і заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Прыміце Божае благаслаўленне, добра, што вы ёсць, няхай гэта Божае благаслаўленне дапаможа вам зразумець, у які спосаб трымаць друшляк, каб добрыя рэчы асталіся пры нас. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. За нашых блізкіх памерлых, за памерлую Ядвігу, анёл Панскі звеставаў Панне Марыі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вось я, слуга Панская. Няхай станецца паводле Твайго слова. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. А Слова сталася целам. Пасялілася між намі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Маліся за нас, Святая Багародзіца. Сталіся годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся, усемагутны, вечны Божа, просім Цябе, улі ў нашы сэрцы Тваю ласку, каб мы, пазнаўшы праз анёльскае звеставанне ўцелаўленне Хрыста, Твайго Сына, праз муку Яго і крыж, былі даведзены да хвалы ўваскрасення праз Хрыста, Пана нашага. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Добры Езу наш Пане, Дай нам вечны спачывак. святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу снуюць па свеце. Амэн. Пане, сэрца маё не ўзвышаецца, і вочы не ганарацца, не ганюся я за вялікім, дзівоснае мне не гарацца. Сапраўды спакойна і ціха зрабіў душу маю, як немаўля на грудзях тваіх. Пане, сэрца маё не ўзвышаецца, і вочы не ганарацца, не ганюся я за вялікім, дзівоснае мне не гарацца. Сапраўды спакойна і ціха зрабіў ты душу маю, як немаўля на грудзях тваіх. Вось я перад табой стаю, такі, як ёсць, такі, як ёсць, такі, як ёсць. Перад табой стаю, такі, як ёсць, такі, як ёсць, такі, як ёсць. Перад табой стаю, такі, як ёсць, такі, як ёсць, такі, як ёсць. Перад табой стаю, такі, як ёсць. Маё не ўзвышаецца, і вочы не ганарацца, не ганюся я за вялікім, дзівоснае мне не гарацца. Сапраўды спакойна і ціха зрабіў ты душу маю, як немаўля на грудзях тваіх. Вось я перад табой стаю, такі, як ёсць, такі, як ёсць, такі, як ёсць. Перад табой стаю, такі, як ёсць, такі, як ёсць, такі, як ёсць. Перад табой стаю, такі, як ёсць, такі, як ёсць, такі, як ёсць. Перад табой стаю, такі, як ёсць. Дзякуйце, папуля. Правдзівая кроў Пана нашага Езуса Хрыста, няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў.